Вітаю всіх на каналі Монеты банкноты Республики Беларусь. У сённяшнім відэо я хотел показать вельмі цікавы брак 5 копеек узору 2009 года літоўская чаканка. Некаторыя бракі, якія я показываю у відэо, я давно адклаў да сваёй калекцыі і знайсці іх в обігу амаль немагчыма. Давайте разглядзім самы брак. Тут у нас ёсць невялічкі раскол штэмпелю, там дзе мяккі знак. Вось тут. Плюс ёсць тут вот невялічкі раскол. Так будзе можа лепш бачна. Вось. І невялічкая выкрышка. Вось тут вот. Маленькая выкрышка. Вось такі быў на оглядзе вельмі цікавы брак. Хоць яны невялічкі, но все же бракі. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы!